пакутую ад панічнага страху ўпасці. Мне 6. Я вучуся ездзіць на ровары. Падаю, разбиваю коленки, пошкребанные долони. Тата зализывая раны мне, як той собака, и пульс утихает. Мне 27, а я на ровер ездить не умею. Страх застался. Где ты теперь? Тата, где ты теперь? Столько ранов, кто их залечить? Ну и что сама уже дорослая? Выслизывать з рук предметы, каштоўныя і не вельмі. Няхай разбиваюць, гэта ўсяго толькі рэчы. Рэчаў на свеце багата. З людзьмі не так. З людзьмі, чыя усмешка заўсёды перад вачамі, на чыім вобразе ніводныя плямы. Хутка 2 года, як мы без цябе тут, мой светлы сябра. І жыву цяпер толькі на дахах, бо баюся адчыненых вокнаў 12-го паверху.